Светлана Тихановская с командою апошнімі днямі аблетела Еўропу ад Фінляндыі да Партугаліі, каб еўрапейцы за сваімі уласнымі праблемамі не забыліся пра змаганне беларусаў за правы. Што беларуская лідарка пачула ў высокіх еўрапейскіх кабінетах? Ці варта нам разлічваць на больш рашучую рэакцыю заходніх партнёраў на вайну, якую вядзе узурпатар супраць народу? А таксама калі чакаць візіту Тихановскай у ЗША? Пра гэта ў інтэрв'ю з Франаком Вечоркам, ейным дарадцам у міжнародных справах. Добрый день. Добрый день. Фінляндыя, Партугалія, Швейцарія. Ці я яшчэ пра нешта забыў, Франак? Не, ну яшчэ можна адзначыць ААН, гэта цэлая асобная краіна, цэлы космас. Франак, больш чым тыдзень спатканняў, перамоваў, візітаў. Што галоўнае удалося дабіцца за гэтыя дні, калі ты разам са Светланай Тихановскай сустракаўся з еўрапейскімі палітыкамі? Я думаю, што мы дабіліся ўдвая больш, чым чакалі. Насамрэч, калі планаваліся гэтыя паездкі, мы заўжды ставілі планку як мінімум сустрэчу з міністрамі, але мы атрымалі сустрэчу на самым высокім узроўні, атрымалі поўнае разуменне, атрымалі нават тое, чаго не спадзяваліся. Я бы адзначыў два самыя важныя моманты. Гэта прарыў у ААН, менавіта што да прыняцця рэзалюцыі Рады па правах чалавека, а другое гэта падтрымка Партугаліяй Беларусі, таму што трэба мець смеласць, калі ты старшынюеш у развязе на такім высокім узроўні прымаць лідара дэмакратычнага руху іншай краіны, які не ўваходзіць у еўразвяз. Так, Партугалія геаграфічна далёкая да Беларусі, найдалейшая хіба што з еўразвязаўскіх дзяржаваў, увогуле з еўрапейскіх, але з іншага боку гістарычна блізкая, бо Партугалія яшчэ нядаўна, некалькі дзесяткаў год таму перажыла таксама, ну, калі не падобную, то параўнальную сітуацыю, там была дыктатура. Як у Партугаліі выглядаў гэты візіт? Як выглядалі сустрэчы? Аб чым цікавіліся партугальскія лідары і палітыкі? Яшчэ пару месяцаў таму назад цікавасці ад Партугаліі да Беларусі не было ніякай. Яна фігуравала ў медыях, гэта было звязана з пратэстамі, але пасля візіту ў Іспанію з'явілася магчымасць сустрэчы з міністрам замежных справаў Партугаліі Сантосам Сільва. Мы атрымалі месседж такі, што ёсць такая цікавасць, пачалі весці перамовы, і потым з'явіліся запрашэнні сустрэцца з Барозу, і ў самы апошні момант, літаральна за тыдзень, з'явілася запрашэнне ад прэм'ер-міністра, што з'яўляецца надзвычайным. І трэба сказаць, што даўно замежныя лідары не мелі такіх высокіх сустрэчаў ні ў Партугаліі, ні ў іншых краінах. І ў Партугаліі мы таксама атрымалі магчымасць прагаварыць з кіраўніком дэпартаменту па еўрапейскіх адносінах, будучую палітыку Партугаліі што да Беларусі, адвакацыю Партугаліі, пытанняў Беларусі ў міжнародных структурах. У прыватнасці нас цікавіла ААН і Рада Еўропы, куды Беларусь не ўваходзіць, але там працуюць спецдакладчыкі, якія вывучаюць тым ліку беларускае пытанне. І амаль кожны, з кім мы сустракаліся, яны гаварылі пра дыктатуру як нешта, што ім вельмі блізкае і знаёмае, таму што ці яны самі, ці іхнія бацькі бралі ўдзел у кампаніі па зрынанні рэжыму Салазара, якога некаторыя параўноўваюць з Лукашэнкам. Так, Франак, пытанне наконт Фінляндыі. Я вычытаў, што у Фінляндыі Светлана Тихановская атрымала падарунак. Это была сям'я мумітроляў, герояў вядомай фінскай казкі. Калі вот сур'ёзна сказаць, то што з Фінляндыі таксама вы прывезлі? Ну, бо зразумела, што Фінляндыя таксама краіна, якая сусед Расіі. Часта паўтараюць так званую фінляндызацыю. Пра фінляндызацыю ёсць такое паняцце, да? Это дзяржава, якая мела вельмі трагічную гісторыю дачынення са сваім суседам усходнім, які і наш сусед. Што вы прывезлі пасля візіту з Хельсінкі? У Хельсінкі мы дамовіліся, што на базе інстытуту замежных адносінаў Фінляндыі мы паспрабуем правесці некалькі экспертных сустрэчаў з удзелам прадстаўнікоў экспертнай супольнасці Расіі, еўразвязу, магчыма ЗША, міжнародных структураў. Наша задача стварыць як можна больш каналаў камунікацыі з рознымі стейкхолдарамі і, безумоўна, з удзелам прадстаўнікоў рэжыму. Мы не гаворым пра ўдзел Лукашэнкі, і, магчыма, нават і не варта, каб ён быў за гэтым сталом перамоваў, але важна, каб прадстаўнікі рэжыму таксама ўцягваліся ў гэтую размову, таму што адзінае рашэнне, якое мы бачым цяпер па выхаду з крызісу, гэта правядзенне новых выбараў. А каб іх правесці, трэба размаўляць.
І фіны вельмі добра адчуваюць беларускую праблему. Яны кажуць, што вы ўсё робіце правільна, трэба адзначаць, што гэта не геапалітычны выбар. Мы таксама з гэтым сутыкаліся, мы таксама з гэтым працягваем сутыкацца. І параду, якую мы пачулі ў першую чаргу, гэта найперш думаць пра беларускія інтарэсы. І тое, што Святлана Ціханаўская і ўся каманда робіць, гэта ставіць у першую чаргу беларускія інтарэсы на парадак дня і абазначаць нашыя прыярытэты. Наш прыярытэт – гэта выхад з крызісу без гвалту, пры ўдзеле міжнароднай супольнасці і дапамога па трансфармацыі беларускага грамадства і эканомікі. Так, ну вось шмат каментароў выклікалі заявы, планы вашай каманды звязаныя з даволі хуткім, такім аптымістычным пераходам да дэмакратызацыі. Ну, я маю на ўвазе тое, што гэта можа адбыцца яшчэ ўвесну, так, у траўні. Што бы ты адказаў тым крытыкам, якія кажуць, што гэта зарана, што гэта нерэальна, што няма ніякага плану, што трэба толькі, што, маўляў, Ціханаўская заклікае толькі выйсці і больш ніякага плану няма. Які б быў твой адказ вось на гэтую крытыку? План правесці выбары ўвосень гэтага году, ён вынашаны, ён абмяркоўваецца пачынаючы ад верасня. Гэта той план, які абмяркоўваўся падчас сустрэчы з Макронам. У нас нават ёсць папера, якую я называю «Макрон Пейпер», якую мы рыхтавалі менавіта для яго, каб ён гэтую паперу абмеркаваў з Пуціным. Потым мы гэтую паперу шліфавалі да сустрэчы з Себасцьянам Курцам, з прэзідэнтам Нямецчыны, Штайнмаерам. Яе абмяркоўвалі з прадстаўнікамі парламенцкай асамблеі АБСЕ. Ідэя яе ў тым, каб як можна хутчэй забяспечыць правядзенне новых выбараў. Мы распрацавалі адмысловы дакумент, які паказвае, што выбары можна правесці за 45 дзён. Мы падлічылі, колькі трэба міжнароднага назірання, каб правесці гэтыя выбары ад 1,5 до 3 тысячаў назіральнікаў. Мы абмяркоўвалі тэрміны, за якія гэтыя выбары павінны быць прызначаныя. Гэта ў траўні пачаць перамовы пра правядзенне новых выбараў. У ліпені павінна быць прызначаная дата новых выбараў, і ў верасні-кастрычніку выбары павінны быць праведзеныя. І падчас гэтых перамоваў, якія павінны пачацца ад траўня да ліпеня з удзелам АБСЕ як прыярытэтнай пляцоўкі, мы павінны абмеркаваць фармат правядзення выбараў, хто будзе назіраць, склад часовай выбарчай камісіі. І, безумоўна, наша задача, каб гэты дыялог пра новыя выбары быў максімальна інклюзіўным. Нам спрыяюць розныя фактары. Мы бачым, што на медыяцыю АБСЕ згодныя і прадстаўнікі Расіі, у прынцыпе, але ёсць пакуль што адрозненне ў бачанні тэрмінаў. Расія ўсё-такі, наколькі мы разумеем з тых месаджаў, што атрымліваем, яна зацікаўлена тым, каб выбары адбыліся ў 2022 годзе. У нашых жа інтарэсах, каб выбары адбыліся як можна хутчэй, таму што гэта дазволіць нам пазбегнуць эскаляцыі, пазбегнуць новых ахвяраў, пазбегнуць гвалту і вызваліць як можна хутчэй людзей з турмаў. Франак, а калі казаць пра 25 сакавіка, таму што ну вот з майго пункту гледжання дакладна яснасці няма, як бы, што павінна адбывацца 25-го ці у выходныя дні пасля 25-го, бо 25-го прыпадае на чацвер. Якое ваше бачанне, як павінны быць гэтыя падзеі, як павінны выглядаць гэтыя падзеі і чаго вы чакаеце ад афіцыйных уладаў ў Менску? Кожны год 25 сакавіка гэта пачатак палітычнай вясны. Гэта не момант ікс, гэта не дзень рэвалюцыі, гэта пачатак палітычнай вясны. Якіясьці гады яна пачыналася з палітычных рэпрэсіяў і разгону акцыі. Якіясьці гады, як у 18 годзе, з вялікага канцэрту каля опернага тэатру. Самае важнае гэта абазначыць, што большасць за дэмакратычныя перамены ў Беларусі застаецца большасцю. У якой гэта будзе форме, ці вулічнага маршу, акцыі, мітынгу, перформансу па ўсёй краіне, мы пакуль сказаць не можам. Яшчэ 2 тыдні да гэтай акцыі. Ясна, што настроі мяняюцца, ясна, што кантэкст мяняецца. Мы бачым, што ўлада панікуе, але я магу запэўніць, што так ці інакш беларуская вуліца не здзьмулася гэтага дня, і, у прынцыпе, вясны чакаюць многія беларусы, асабліва тыя, хто застаюцца за кратамі, яны чакаюць вызвалення з турмаў, таму ні ў якім разе складаць рукі нельга. Ну і дзякаваць Богу, за намі у нас вельмі шмат саюзнікаў па ўсім свеце.
вельмі многія палітычныя лідары задавалі пытанне пра 25 сакавіка, пра вулічныя акцыі пратэсту. Многія сочаць, падтрымліваюць. І калі ўлады пойдуць на рэпрэсіі, на арышты, затрыманні, рэакцыя захаду будзе максімальна жорсткая. Так, Франак, як бы ты ацэніў вось гэтую, я бы назваў гэта гістэрыку амаль што, якую мы бачым у выніку спаткання Лукашэнкі з Церцелем, шэфам КДБ, вось гэтыя выбухоўкі, зброі, гэтыя фейкі, якія нам падсоўваюць, гэта што? Гэта сцэнар, які можа рэальна адбыцца, то есть яны рэальна могуць взорваць штосьці, да? Ці паколькі дынаміт ужо знайшлі, то выбуху не будзе, а гэта пагрозы, ну, мэта якіх простая, так? Каб беларусы не выйшлі, не паказалі масавасць, папросту не адсвяткавалі адзін са сваіх галоўных дзён, адно з галоўных святаў. Як ты гэта бачыш? Увесь рэжым зараз працуе на дэмаралізацыю, на дэмабілізацыю грамадства і дэпалітызацыю, каб людзі альбо спалохаліся, альбо расчараваліся, альбо згубілі надзею. А таму мы бачым усе гэтыя злівы, прапагандысцкія сюжэты, заявы Церцеля пра тое, што рыхтуюцца тэракты і расправа будзе жорсткая. Але беларусы ўжо праз гэта праходзілі шмат разоў. Пагражалі дохлымі пацукамі, тэрарыстычнымі справамі, аж смяротным пакаранням, здаецца, перад 10-м годам. Ясна, што яны спрабуюць такім чынам запалохаць і дэмабілізаваць, а таксама яны спрабуюць правакаваць нас на гвалт. Але я думаю, што мы, беларусы, тыя, хто хочуць перамен, мы павінны заставацца мірнымі, павінны супраціўляцца негвалтоўна, таму што гэта ў тым ліку звязвае рукі рэжыму. І памятаем заўжды, што чым больш людзей выходзіць на акцыю ці ўдзельнічае ў кампаніі, тым ва ўлады менш шансаў на прымяненне гвалту. Чым больш людзей, тым складаней ім гэты натоўп, гэтыя калёны разарваць, разагнаць і людзей пасадзіць. Таму многае залежыць, безумоўна, ад настройкі, ад настрояў сярод людзей, тых, хто выходзіць на пратэсты, і тыя, хто павінны іх разганяць, яны гледзяць менавіта за гэтымі настроямі і прымаюць рашэнні аператыўныя па сітуацыі. Франак, дазволь запытаць пра размову Святланы Ціханаўскай з адным з высокіх прадстаўнікоў дзяржаўнага дэпартаменту ЗША. Ці можна крыху прыадкрыць змест гэтай размовы, пра што беларуская лідарка размаўляла з высокапастаўленым амерыканскім дыпламатам, і як ты бачыш перспектыву магчымага візіту Святланы Ціханаўскай у Вашынгтон? Адбылася сустрэча з Дэрыкам Шолет, гэта дарадца, каўнсілар дзяржаўнага дэпартаменту. Ён адзін з самых уплывовых людзей у цяперашнім дзярждэпартаменце пад кіраўніцтвам Блінкена. Гэта першая размова, мы спадзяемся, з серыі званкоў з прадстаўнікамі Вашынгтону. Візіт рыхтуецца, мы хочам яго арганізаваць на самым высокім узроўні, каб адбыліся сустрэчы з прадстаўнікамі Белага дому, і паралельна адбыліся таксама сустрэчы з Атаваю. Наша задача зараз арганізаваць такі двухтыднёвы выезд у Вашынгтон і Атаву, каб на самым высокім узроўні падняць пытанне Беларусі. Калі Вашынгтон прыме Ціханаўскую на найвышэйшым узроўні, то нам адкрыецца і цэлы шэраг краінаў Лацінскай Амерыкі і ўсходу, паўднёва-ўсходняй Азіі і так званыя азіяцкія тыгры. Наша задача проста разбіць эту парадыгму Еўразвяз-Расія, у якую нас пастаянна заганяюць. Мы хочам адкрываць новыя краіны. Паралельна мы таксама размаўляем з Ізраілем, спрабуем шукаць кантакт з Карэяй. Ну і, безумоўна, вельмі шчыльныя і добрыя адносіны ўжо пабудаваныя з Украіны, якія мы будзем развіваць. Так, а дазволь апошняе пытанне, оно таксама тычыцца ЗША. Вось зразумела, што ЗША валодаюць цэлым спектрам разнастрайных інструментаў, розных пернікаў і бізуноў, якія могуць выкарыстаць. Чаго чакаеш ты ад амерыканскай адміністрацыі ў дачыненні да Беларусі ў першую чаргу? У першую чаргу яны павінны зняць это прыпыненне, замарозку на санкцыі, якія былі ўведзеныя супраць лукашэнкаўскага рэжыму яшчэ раней. Яны могуць дадаць, пашырыць санкцыйныя спісы і супраць асобы, і супраць прадпрыемстваў. Дарэчы, да гэтых спісаў маглі б далучыцца і краіны Еўразвязу, і Швейцарыя, якая пільна сочыць за пазіцыі ЗША. Мы чакаем падтрымкі грамадзянскай супольнасці беларускім медыям, якія знаходзяцца ў вельмі складанай становішчы пад пастаянным
арганізаваным прэсінгам з боку лукашэнкаўскага рэжыму. І вельмі важна это дыпламатычная ізаляцыя рэжыма з аднаго боку, вельмі важная роля Джулі Фішер, якая цяпер становіцца адной з ключавых фігураў у дыпламатыі, і па яе дзеяннях будуць будаваць сваю дыпламатыю іншыя краіны. Ну і Злучаныя Штаты Амерыкі могуць, безумоўна, працаваць з Крамлём альбо ціснуць на Крэмль і здаваць настрой. Я думаю, што для нас істотна, каб пытанне Беларусі было заўжды на парадку дня ў Вашынгтоне, і каб яно заўжды ўздымалася ў білатэральных і мультылатэральных адносінах з прадстаўнікамі Расіі і Еўразвязу. Спадзяюся, што гэтае спатканне, гэты візіт адбудзецца як найхутчэй, каб яшчэ ўвесну беларусы адчулі эфект ад амерыканскай рэакцыі на тое, што ў нас адбываецца. Вялікі дзякуй за інтэрв'ю, Франак. Дзякуй вялікі. Да пабачэння.